Я спадзяюся, гэта будзе мега-экспрэс у параўнанні, што я бачыў у інтэрнетах. Усім дарогі, гэта Дэнчык, а гэта ручаёк. Ольцаўскі, Магілёўскі. Карацей, прыкалдэс такі. Ён гудзіць і нібыта працуе, але ні халера не качае, вады не ідзе. І я яго разабраў. Ну, што хочу сказаць. Все, што бывае ў вадзе, яно ўсё і ржавее, але ж я ўжо прызвычаюся. Таму хутка разабраў, зняў гэту колбень, і там просто валялася вот гэта вот. Раз, два, три, чатыры. То бок, я зараз паглядзеў відос, ну, там не зусім разумела, таму я і записываю свой. Я калі там бачу відэа наконт чагосьці, і там ні халера не разумела, то я здымаю сваё, дзе паспрабую неяк больш разумела. І уже амаль хвіліну нясу нейкую пургу. Карацей. Так, я так зразумеў, што тутака павінна быць шайба, гайка і яшчэ на контргайка, бо ён вібрацыённы і контргайка патрэбна, каб ён не раскруціўся, а ў маім выпадку ён раскруціўся. І тады ён павінен пампаваць. Рэальна пампаваць. Доўга думаў і тупіў, што за хрень гэта. І так я і гэтых і на відосах нічога не пабачыў. Ну, мне падаецца, на вот тут гэта утулена і туды, бо між гэтай часткай і гэтай часткай стаіць вот гэтая прарэзіная, прагумовая, прарэзіненая, да, надрасянем, дай херзем. Херовіна, праз яе павінна быць такая утулка. Карацей, я просто зараз расказаў, як я думаю, яно павінна быць. Зараз зберу і паглядзім. Трэба паказаць. Ну, па-першае, чаму на думак пра ремонт здаваць ніякіх, бо гэта восстановлены я браў. Таму, калі ён падыхае, ну, які сэнс несці ў ремонт і пасля ремонту. Ён каштуе палову кошту, таму, калі ён зламаўся, ты просто ідзеш набываеш яшчэ адзін восстановлены, як я і планаваў. Але я паспрабую яго адремонтаваць. Бачце, што з разьбой. Разьба пахерана. А яшчэ хацеў папантавацца сваім прафесійным інструментам, які вельмі дапамагае. Это я не толькі што кажу, што у всех павінны быць такі. Просто хацеў павыпендрывацца. Але вельмі зручна. Ну вось і што мы бачым. Мы бачым, што разьбы амаль няма, і па-добраму яе бы трэба нарэзаць. Гэта лезці кудысьці дзеці. Недзе ў мяне ёсць, але ведаеце што, я гультай. А яно і раскруцілася вось так. Але галоўнае зразумець, што ён працуе. То бок я зараз яшчэ накіну контргайку і паспрабую. Ой, я ўжо вядро прыгатаваў, усё. Як ён будзе пампаваць. І калі яшчэ раз гэта здарыцца, я ўжо буду разумець, што справа ў чым, і, мабыць, нешта зраблю з разьбой. Зараз не буду, гэта чыста эксперымент. Карацей, нешта вар'яцкае раблю. Взял молоток, я эту крыху туды подколотил, и зараз так само контргаю, калі што. И зараз просто буду затягивать гэта, и спадзяюся, яно пройдзе наскрозь, ну, продавить. Бо я не ведаю, як яшчэ я туды працісну. Я пшыкну крыху, каб яна прамасленая была, и будем намагацца. Зараз была моя любимая гульня, ускосна, попади у разьбу. Неяк папаў, нажывіў, і зараз буду сцягваць паступова. І як вы заўважылі, я заўважыў, у меня ўсяго 3 балты, калі патрэбна 4. Опять же, восстановлены. Ну, працаваў неяк. Сваі грошы ён ужо адбіў. То бок яшчэ мо папрацуе будзе ўвогуле бамбезна. З маіх вачэй цякуць слёзы. Это хутчэй за ўсё праз сённяшний моцный ветер. У меня есть такое, не такие их чуете, и все, у меня вышибае слезы, але хутчэй за ўсё яшчэ магчыма, я под вялікім ураджаннем ажно пацяклі слёзы ад гэтай зборкі. То бок гайкі гэтай невядома чым і як падлезці і трымаць. Без у гэтых маіх як их назвать, кусачек.
цеплячок. Ну, бачите, это когда вот это с зажимом добрая штукенция. Яшчэ таксама мне трэба такая отвертка от бензопилы, да яшчэ каб был рычаг. Тады больш-менш я чую, что я заціскиваю эту гумку, якая, я не ведаю, гэта нейкі поліуретан. Просто зроблена, я не ведаю. Ну вось, я спадзяюся, я его добра зацягну, бо цягнуў, што ёсць моцы. Зараз я его кидаю у ядро з вадой, у якім я тэсціў яго, я его кидаю, но он жужжыць, але адсюль нічога не паступае, ён не пампуе, але жужжыць. И тому есть надея. Короче, я его кидаю. Куда-нибудь хай он мне туды. Так, вытереть руки. Зараз будем працаваць з электрычнасцю. Конечно, нагадываем мою любимую передачу Джейми и хай нам он, короче, Мифбастерс. Слухайте, я таки задоволенный, что так атрымалася, бо, блин, я уже не спадзяваўся, я думаю, уже яму хана. Карацей, падабайкі, калі што, подписочки. Всем дзякуй. Я спадзяюся, я камусьці дапамог. А, яшчэ давайте.